На днях адбылася падзея, якая поставила на вушы усю краіну. Президент США Дональд Трамп позвонил президенту Республики Беларусь Александру Лукашенко. А чаму, уласна кажучы, поставила на вушы? Это первый раз в нашей истории. Лукашенко запрасіў амерыканскага прэзідэнта з сям'ёй наведаць Беларусь. Запрашэнне было прынятае. Але адкуль увогуле узялася гэтая сям'я? Навошта было яе згадваць? Справа ў тым, што частка сям'і Дональда Трампа паходзіць менавіта з Беларусі. У наступным шэрагу за амерыканскім прэзідэнтам стаіць яго дачка Іванка Трамп, а побач з ёй муж Джаред Кушнер. Бабуля і дзядуля Джареда па бацькоўскай лініі гэта Іосіф Бярковіч і Раіса Кушнер. Яны з Навагрудскага і з Карэліцкага раёна Беларусі. Пазнаёміліся яны яшчэ ў габрэйскім партызанскім атрадзе бельскіх у Налібоцкай пушчы падчас Другой сусветнай вайны. Пра гэты атрад у Галівудзе знялі нават мастацкі фільм, дзе галоўную ролю выканаў Дэніел Крэйг, вядомы як Джеймс Бонд. У гэты лягер у лесе траплялі і ўцекачы з Наваградскага гета. А самыя буйныя ўцёкі з яго арганізавала менавіта бабуля зяця Дональда Трампа, Рая. У 41-м годзе недалёка ад старажытнага замку ў Наваградку акупацыйныя сілы арганізавалі гета для мясцовых габрэяў, куды трапіла і сям'я Раі Кушнер. Тады ёй было 16 гадоў. У гета апынулася ўся сям'я Кушнераў. Нацысты расстралялі яе маці, але Рая з братам здолелі ўцячы. Пасля вайны Рая Кушнер выйшла замуж за Іосіфа Бярковіча, які быў з Карэліччыны. Ён, дарэчы, узяў яе прозвішча. У 49-м годзе яны эмігравалі ў Амерыку і пасяліліся ў Брукліне. Нарадзілі 4 дзяцей. Адзін з іх, Чарльз, стаў потым бацькам Джареда Кушнера, зяця Трампа. Гэтая сувязь сям'і Трампа з Беларуссю для Лукашэнкі можа быць адным са спосабаў, каб амерыканскі прэзідэнт нарэшце наведаў Беларусь.